На выставе можна пабачыць фронтавыя лісты. Вайна раптоўна разлучыла тысячы сем'яў, і ліставанне стала адзінай нітачкай, якая звязвала родных людзей. Праз лісты фронтавікі не проста размаўлялі са сваімі блізкімі, яны працягвалі жыць клопатамі пра свой дом і сям'ю. Дорогая моя Надя, выставочный проект, который приехал до нас с Белгорода, с Российской Федерации. Это партнерский проект с Белгородским державным литературным музеем. Мы сябруем уже досить давно, это не первая выставка. Тут представлено каля 130 листов, поштовок, конвертов з розных установ Белгорода. Назвай выставы паслужыў зварот да жонкі старшага сяржанта, забітага 8 мая 1945 года ў Рудных гарах на шляху да Прагі. Мільёны пасланняў з фронту пачыналіся словамі «Дарагая моя», але кожнае з іх адметнае, індывідуальнае, вельмі асабістае. Сімвалічнасць набыло і імя Надзя, што азначае надзею. Сярод тых, хто пісаў гэтыя лісты, і літаратары Белгарадчыны, і простыя людзі, якія пераймаліся сваімі жыццёвымі клопатамі. Белгарад быў досыць рана ў параўнанні з многімі іншымі тэрыторыямі вызвалены яшчэ ў 1944 годзе, і ўжо ўсталёўвалася мірнае жыццё. Таму абмяркоўваецца і тое, як жыць, як утрымаць гаспадарку, куды ўладкоўвацца на працу. Лісты поўныя надзеі, якія чыталіся усімі байцамі ў акопе, і вось гэтае імя назоўнае стала агульным для ўсёй выставы. Наведаць экспазіцыю «Дарагая моя Надзя» ў Дзяржаўным музеі гісторыі беларускай літаратуры можна да 29 верасня.